Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель», у студыі Наталья Ігнатенко. Добрый вечар. У Гомелі адбыўся адзіны дзень ЖЭУ. Падчас сустрэч, якія праходзілі пры жыллёва-эксплуатацыйных управленнях, жыхары абласнога цэнтра змаглі задаць свае пытанні не толькі работнікам гарадскіх службаў жыллёва-камунальнай гаспадаркі, але і кіраўніцтву гарвыканкама, адміністрацыі раёнаў Гомеля і прадстаўнікам дэпутацкага корпуса. Вераніка Варашыліна валодае падрабязнасцямі. На тэрыторыі цэнтральнага раёна апошнія некалькі гадоў склалася досыць паспяховая практыка правядзення адзіных дзён ЖЭУ. У вясенне-летні перыяд гэтыя сустрэчы праходзяць пад адкрытым небам на загадзе абраных дваровых тэрыторыях, дзе абмяркоўваюцца звароты грамадзян, які пражываюць у навакольных дамах. Каб гарадскім уладам і службам жыллёва-камунальнай гаспадаркі не застацца ў баку ад праблем жыхароў і ў асенне-зімовы перыяд, знайшлі альтэрнатыву. Мы осенью прошлого года сделали такой анализ и избрали следующее направление на осенне-зимний период, на условия непогоды. Это проведение этих дней ЖЭУ в помещениях, в актовых залах ЖЭУ, в актовых залах учебных заведений, куда мы приглашаем жителей микрорайона, председателей жилищно-строительных кооперативов. И мы стараемся не просто позвать и обсудить проблемы, которые волнуют. Мы для начала задаем тему, которую хотелось бы обсудить и довести до жителей. Удзельнікі і арганізатары сустрэчы пры ЖЭУ нумар 25 цэнтральнага раёна разгледзелі пытанні, звязаныя са зменамі парадку прадастаўлення і тарыфікацыі жыллёва-камунальных паслуг. Закранулі тэму ўсталявання ў кватэрах пажарных апавяшчальнікаў, якія забяспечваюць асабістую бяспеку жыхароў. Што тычыцца грамадскай бяспекі, было прапанавана ўсталяваць сістэму відэаназірання ў пад'ездах і дварах. Яна дапамагае не толькі раскрываць правапарушэнні і злачынствы, але і папярэджваць іх. Причина бывает просто машину сохранить или еще что-то, но я смотрю на это в более мелком, а жизнь же из мелочей состоит. То есть даже если ребенка отдернуть от обрисовывания фасада когда-то, то, возможно, в следующий раз это его остановит от более чего-то серьезного происшествия. И потом человек, когда уже сформируется, он вспомнит это, а вот тогда меня что-то остановило. Это была тоже система видеонаблюдения. Пасля абмеркавання асноўных тэм перайшлі да надзённых пытанняў і праблем, якія хвалююць удзельнікаў сустрэчы. Адны з іх у працэсе мерапрыемства паступалі ў пісьмовым выглядзе, іншыя людзі змаглі задаць асабіста. Хотелось бы получить информацию по утеплению домов, которые находятся на балансе уже СПК, так как дом, который введен в 1991 году, и находится в таком довольно неудовлетворительном состоянии. Пытанні, якія былі адрасаваныя гарадскім уладам і службам жыллёва-камунальнай гаспадаркі, тычыліся забудовы інфраструктуры ў новых мікрараёнах, уборкі, утрымання ў парадку тэрыторыі, тэхабслугоўвання дамоў і іншага. Падчас адкрытага дыялогу на большасць пытанняў тлумачэнні былі дадзены адразу на месцы, асобныя узятыя на кантроль. Вераніка Варашыліна, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель». У Беларусі працягваюць работу прамыя тэлефонныя лініі. Задаць пытанні прадстаўнікам выканаўчай улады жыхары рэгіёна змогуць заўтра. З 9 до 12 гадзін звароты грамадзян будзе прымаць першы намеснік старшыні гомельскага аблвыканкама Александр Викторович Мікалуцкі. Нумар тэлефона ў Гомелі 75 12 37. Паралельна прамую лінію правядзе намеснік старшыні гарвыканкама Сергей Анатольевич Радзюк. Званкоў ад жыхароў абласнога цэнтра чакаюць па нумары 75 18 54. Як і заўсёды па суботах прамыя лініі будуць арганізаваны таксама ў раённых адміністрацыях і райвыканкамах. Новы матэрыял, які не мае аналагаў у свеце, стварылі вучоныя Беларускага дзяржаўнага універсітэта транспарту. З яго будуць вырабляць чыгуначныя рэйкі. Некалькі сезонаў вопытныя ўзоры праходзілі разнастайныя выпрабаванні, іх вынікі ўразілі нават саміх вынаходнікаў. Падрабязнасці ў Марыны Север'янавай. Моніка. Менавіта такое імя атрымаў унікальны канструкцыйны матэрыял, з якога метадам ліцця можна вырабляць чыгуначныя рэйкі. Незвычайная назва ўтворана з першых літар 3 хімічных элементаў. Гэта малібдэн, нікель і купрум. А пачыналася ўсё з заказу навукоўцам Беларускага дзяржуніверсітэта транспарту на стварэнне трывалага матэрыялу для сельскагаспадарчай тэхнікі. Атрыманы матэрыял заняў сваё месца паміж чыгуном і сталлю і аказаўся настолькі зносаўстойлівым, што прыйшла идея паспрабаваць стварыць з яго рэйкі. Нами в лаборатории был получен новый высокопрочный чугун, и получен на него соответствующий патент. Например, стоит сказать, что при получении патента сопоставлялись там и американские, и английские марки чугуна, но наша была уникальная. Уникальность чугуна состояла в том, что было
получена такая необычная характеристика. При высокой прочности этот чугун сохранял достаточную пластичность, которая не характерна для обычных высокопрочных чугунов. Например, в ГОСТе, который на данный момент существует, наибольшая прочность чугуна – это 1000 мегапаскалей. Мы же получили 1500. Ужо 100 гадоў рэйкі вырабляюць менавіта са сталі. Але ж чыгун, акрамя іншага, валодае шэрагам важных уласцівасцяў, якія робяць яго лепш, чым сталь. Гэта самазмазвальнасць, паглынанне удару і супраціўленне стомленасці. Лабараторныя даследаванні гэтых характарыстык былі пацверджаны практычна. На працягу некалькіх сезонаў рэйкі праходзілі эксплуатацыйныя выпрабаванні на беларускай чыгунцы. У планах арганізаваць больш фундаментальныя даследаванні ў Маскве. Але спачатку трэба вырабіць необходную колькость рэек. Там 6-километровый круг, и по нему постоянно едут поезда и нарабатывают до 150 миллионов тонн, пропускают тоннаж. Ну а в год на нашей белорусской дороге в 10 раз этот меньше. Поэтому там можно получить более высокий и быстрее результат. Дарэчы, кіраўніцтва расійскай чыгункі зацікаўлена не толькі ў правядзенні выпрабаванняў рэек, але і ў набыцці. Напрыклад, толькі на іх змазванне суседняя краіна штогод траціць каля 15 мільярдаў рублёў, а чыгунныя змазваць не трэба. Акрамя таго, ліццё больш просты, чым пракат сталёвых і значна таннейшы спосаб вытворчасці. Эскизный проект мы нарисовали. И теперь ищем, кто может сделать. Конечно, это под силу только государству. Такому, как Беларусь, трудно. А вот такому, как Россия или Китай, это легко. Но технология остается наша, приоритет остается наш. И если кто-то будет производить такие рельсы, то это по белорусской технологии. Мы удерживаем здесь приоритет. Кожны год Беларусь траціць 37 мільёнаў еўра на пакупку новых рэек. Адна тонна каштуе $1000. Чакаецца, што выраб рэек з новага высокатрывалага чыгуна будзе напалову таннейшы, чым са сталі. Па словах навукоўцаў, нават за 10% эканомію ёсць сэнс змагацца, а 50% – гэта сапраўдны эканамічны прарыў. Акрамя таго, з новага матэрыялу можна атрымліваць профілі, якія будуць выкарыстоўвацца ў будаўніцтве. Марына Северянова, Ігор Марышченко, тэлерадыёкампанія «Гомель». У гэтым месяцы ў паштовых скрынях з'явяцца абноўленыя квітанцыі па аплаце камунальных паслуг. Чым яны будуць адрознівацца ад ранейшых? Як змяніліся тарыфы і прынцыпы налічэння камунальных плацяжоў? На пытанне нашага карэспандэнта Ганны Кавалёвай адказаў генеральны дырэктар Дзяржаўнага аб'яднання жыллёва-камунальная гаспадарка Гомельскай вобласці Дмітрый Згурскі. Актуальнае інтэрв'ю глядзіце ў праграме «Навіны тыдня» у нядзелю 14 лютага у 20:30 на тэлеканале «Беларусь-4». Гомельскае абласное спажывецкае таварыства па выніках минулага года перавыканала ўсе паказчыкі дзяржаўнага заказа па нарыхтоўцы другасных рэсурсаў. На перапрацоўку накіравана больш як 65 тысяч тонн чорных і каля 1000 тонн каляровых металаў, а таксама 12,5 тысяч тонн макулатуры. Нашы карэспандэнты пацікавіліся, чым прывабліваюць датчыкаў у прыёмных пунктах. Летом и осенью садовина, гароднина и зерня. На працягу усяго года металлолом, макулатура и другасная полимерная сыравіна. У раённых спажывецкіх таварыствах не ўтойваюць. Апрача выканання адпаведнага дзяржаўнага заказу, гэта яшчэ і прыбытак непасрэдна для арганізацыі. Праўда, сёння разумеюць гэта не толькі ў спажыўтаварыствах. Гэта раней другасныя адходы было больш проста выкінуць, чым шукаць нарыхтоўчыя пункты. Канкурэнцыя прымушае разглядаць розныя варыянты і арганізоўваць прыём усюды, дзе ёсць хоць мінімальная магчымасць. Мы также заготавливаем и в магазинах, по возможности, где есть складские помещения, мы принимаем макулатуру, полиэтилен, стеклобой, и машины, у нас машины бортовые, они вывозят на накопительной площадке, как в данном видео, вот видите, и после накопления отгружаем на предприятие. У вёсцы Церахоўка Добрускага района нарыхтоўчы пункт працуе ўжо некалькі гадоў. На адсутнасць здатчыкаў тут не скардзяцца. Нехта вырашыў пазбавіцца ад старых рэчаў, нехта спецыяльна збірае тыя ж пэт-бутэлькі ці металлалом. Тым больш, што ў савецкія часы ў асобных гаспадарках непатрэбны метал проста закапвалі ў зямлю. Дарэчы, некаторыя вяскоўцы на здачы другаснай сыравіны зарабляюць да $1 000 000 у месяц. У іншых, правда, доходы больш сціплыя, але таксама недрэнныя. Больше всего можно заработать, конечно, на черном металле. Есть люди, которые сдают и по полтонны, и полтонны это килограмм, получается уже
650 тысяч, это, как не говорится, это прибавка к зарплате или бюджет семейный большая получается. Олег Сенцюроў, Ольга Коновалова, Евген Макеенко, телерадиокомпания «Гомель», Добружский район. Да іншых тэм. Доўга жыхарка з Будакашалёўскага района Кацярына Зайкіна сёння адзначыла сваё 105-годдзе. Павіншаваць юбіляра прыехалі прадстаўнікі выканаўчага камітэта і раённага савета дэпутатаў, кіраўніцтва мясцовага сельскагаспадарчага прадпрыемства і мастацкі калектыў сельскага дома культуры. З доўга жыхаркай сустрэўся Олег Сенцюроў. Напэўна, гэта проста супадзенне, але самы стары жыхар Будакашалёўшчыны пражывае ў адным з самых старажытных населеных пунктаў раёна, вёсцы Дуравічы, вядома яшчэ з 14 стагоддзя. Кацярына Зайкіна ўвесь час пражыла ў сельскай мясцовасці і колькі хапала сіл працавала, яшчэ мінулай восенню капала бульбу на ўласным агародзе. Увогуле, усіх падрабязнасцяў свайго жыцця жанчына ўжо не памятае, а таму ёй дапамагае 80-гадовая дачка Марыя. Отец у помещиков работал и заболел и умер. Она осталась 3 годика только ей было. Ее мать вышла замуж, 4 у бабы было, у ее матери. И на 5 детей еще пошла. Потом до ее мать. И родила еще 2 детей. Кацярына Зайкіна вельмі любіць музыку, а таму на дні нараджэння да яе абавязкова прыязджаюць артысты. 105-гадовы юбілей выключэннем не стаў. Урэшце, для жанчыны гэта добрая магчымасць напоўніць жыццё радасцю, якога хапала далёка не заўсёды. З 3 родных братоў 2 загінулі на вайне. Адзін падчас фінскай кампаніі, другі ў Вялікай Адчыннай. У 41-м у палон трапіў муж, і жанчына прыклала шмат намаганняў, каб вызваліць яго. Тады ў яе ўсё атрымалася. Муж загінуў пазней, падчас баёў у Рагачоўскім раёне. Зерно это было со стеклом. Давали, отварят в касках, пососут. Буряки в поле там собирали. А потом уже нечего вообще было, и мороз. Вот умирали, отец уже 3 шинели на себя и сам уже ползал. Павіншаваць юбіляра прыйшло столькі людзей, што ў вясковай хаце адразу стала цесна. Прадстаўнікі органаў улады, мясцовага сельскагаспадарчага прадпрыемства, школьнікі і як эпілог музычнае віншаванне. 105-гадовы юбіляр настолькі задаволена, што нягледзячы на ўзрост пачынае танцаваць. Прычым пасля першай песні просіць выканаць яшчэ адну. У дзень нараджэння хочацца верыць толькі ў самае лепшае. Колькі пашпартоў атрымлівала за сваё жыццё доўгажыхарка, жанчына ўжо і не памятае. Вось гэты апошні выдадзены ў мінулым годзе. Тэрмін яго дзеяння, дарэчы, да 12 лютага 2036 года. Олег Сенцюроў, Ігор Марышченко, телерадиокомпания «Гомель», Будакашалёўскі район. Сёння ў Гомелі адкрылася выстава «Афганістан. Памяць у фотаздымках». У экспазіцыі фатаграфіі, якія часта былі зроблены без афіцыйнага дазволу і ў абыход цэнзуры вывезены ў Савецкі Саюз. Што трапляла ў аб'ектывы фотакамер салдат і афіцэраў, пацікавіліся нашы карэспандэнты. Гэтая вайна ў тагачаснай прэсе асвяшчалася не вельмі актыўна, хоць яе і здымалі спецкуры цэнтральных газет. Але ўдруг трапляла вельмі няшмат. Апрача таго, ў чэрвені 85-га, згодна з пастановай Цэнтральнага камітэта камуністычнай партыі Савецкага Саюза, быў распрацаваны пералік звестак аб спецаперацыі ў Афганістане, дазволены да адкрытага апублікавання. Праўда, і іх яшчэ неабходна было ўзгадняць з галоўнай военной цензурой. Вдруг военные объекты. Это надо было просто получить разрешение, чтобы не было чего-то секретного. А так ведь частные фотографии, они у каждого есть. Тогда те негативы. Вот. Но их сохранилось очень мало по той причине, что там, в принципе, не было возможности фотографировать. Особенно на боевых операциях. Аматарскія здымкі, якія зроблены ў гарнізоне, ў дарозе, на заставе, унікальныя фотаматэрыялы прадставілі былыя салдаты і афіцэры савецкай арміі, якія праходзілі службу ў Афганістане. Але большасць экспанатаў з асабістага архіва Андрэя Феактыстава. Кажа, што калі пачаў працаваць над выставай, нават для яго шмат чаго аказалася сапраўдным адкрыццём. На адным з фотаздымкаў, дарэчы, ён убачыў сябе. У 87-м пад Кабулам рабіў палявыя ўкрыцці. Раней б такім фотаздымку нават не здагадваўся. Нехта з баявых сяброў вывез у асабістых рэчах. Найбольш распаўсюджаны метад перасылкі фота ў Савецкі Саюз быў іншым. Негатывы ўкладвалі ў звычайныя паштоўкі. Дзякуючы той салдацкай кемлівасці, сёння гэтая старонка гісторыі Савецкага Саюза стала вядомай не толькі воинам-интернационалистам. Вывозили в открытках, покупали на базарах там открытки или присылали специально из дома. Их подрезали лезвиями и вот небольшими порциями вот их пересылали домой. Олег Сенцюроў, Ганна Ковалёва, Ігор Марышченко, телерадиокомпания «Гомель». І на гэтым выпуск завершаны. Дзякуй за ўвагу і да новых сустрэч у эфіры.